Віцебск далучыўся да рэспубліканскай інфармацыйна-адукацыйнай акцыі «Сусветны дзень донара крыві». Сёлета кампанія праходзіць пад дэвізам Сусветнай арганізацыі аховы здароўя. Чым вы можаце дапамагчы, здавайце кроў, здавайце зараз, здавайце часта. З адказнымі людзьмі, якія не застаюцца раўнадушнымі да чужой бяды, ахвяруюць часцінку сябе, каб выратаваць чыёсьці жыццё, пазнаёмілася Юлія Устінова. Донарская кроў – каштоўны рэсурс, які нічым нельга замяніць. Донар са стажам Святлана Івановна Мыжэўскіх гэта добра ведае. Яна добраахвотна, безвыплатна здае кроў са студэнцкіх часоў. Наверное, это самый простой способ помочь людям, если позволяет здоровье. То есть, если человек чувствует в себе необходимость помогать людям, и если у него на это есть свои силы, то почему нет? Мне кажется, это хороший способ помогать. Мерапрыемствы па прыцягненні грамадскай увагі да бязвыплатнага донарства сёлета праводзяцца пад дэвізам «У Беларусі добрае сэрца». У апошні час падобныя акцыі становяцца ўсё больш папулярнымі, а першымі да іх, вядома ж, далучаюцца медыкі. Сёння бязвыплатна здаюць кроў студэнты Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Во-первых, это, как известно, полезно для здоровья. Кроме того, приятно осознавать, что кому-то может пригодиться твоя кровь, кому-то моя кровь может спасти жизнь. И это чувство очень приятное. Сегодня сдаю кровь в первый раз и считаю, что, наверное, это каждого долг, кто может сдать, помочь людям в необходимый момент. Вельмі важна, каб кроў была бяспечнай для пацыента. Практыка паказвае, што самыя надзейныя менавіта добраахвотныя бязвыплатныя донары. Таму Сусветная арганізацыя аховы здароўя распрацавала глобальную стратэгію дзеянняў да 100% добраахвотнага донарства крыві. И цель кампании, конечно, пропагандировать безвозмездное донорство. Ну, почему именно безвозмездное донорство? Потому что оно считается самым безопасным донорством. Всемирная организация здравоохранения нас призывает именно к 100% безвозмездному донорству. За 5 месяцев у нас на станции уже сдало 1575 человек, и по сравнению с прошлым годом практически увеличилось по всей службе крови Витебской области в 2 раза. Акцэнт на адраджэнне бязвыплатнага донарства. Гэта высакародны крок, праява дабрачыннасці, на якую шчодрыя нашы суайчыннікі. Сёння ў Віцебскай вобласці кожны 5-й донар дораць сваю кроў, і кожны дзень яна ратуе некаму жыццё. Юлія Устінова, Кирилл Кайсберг. Новины. Витебск.